Шмат уметь, багато ведать и разуметь – гэтыя якасці, ласкавы чытач, галоўная прычына добрай славы і прыязнасці ў людзей. Але ж змяшчаць гэта ўсё ў сабе, а ні з кім не дзяліцца дарамі, якія маеш, прыносіць гэтулькі ж карысці, як месяц зацьмёны сонцам або сонцам месяцам. Асоба, што напісала гэтыя словы больш 400 гадоў таму, Крыштаф Мікалай Дарагастайскі. Ён паходзіў са старадаўняга ў вялікім княстве літоўскім роду манвідаў. Як гэта часта бывала, спачатку бацькі выправілі юнака ў заходнюю Еўропу на навучанне. Там ён спасцігаў не толькі навуку кніжную, але і майстэрства бою. Крыштаф Мікалай атрымлівае ступень доктара медыцыны, а за вайсковыя заслугі – тытул барона Святой Рымскай імперыі. Найдаўжэй малады магнат затрымаўся ў італьянскім Неапалі. Прычына простая – там працавала першая ў свеце вышэйшая школа коннай язды. На дворнай канюшы неапалітанскага віцэ-караля Антонія Ферара не толькі стаў для юнака зычлівым настаўнікам, але і добрым сябрам. Менавіта ён запаліў Крыштафа Мікалая марай стварыць кнігу па конегадоўлі для Люду Паспалітага. Але паміж задумай і яе здзяйсненнем пройдзе вельмі шмат часу. Па вяртанні на радзіму магнат адразу ж бярэ актыўны ўдзел у вайне з Маскоўшчынай і паступова робіць бліскучую ваенную і палітычную кар'еру. При дворе нового короля Крыштаф Мікалай Дарагастайскі становится тым человеком, які допомагає Жигімонту Вазе поразуметься со шляхтой. Многим магнатам переконаны католик Ваза был недосподобы, але політичний люд прислуховувався до меркавання у Дарагастайскага, який хоч і був фаворитом короля, але як кальвініст завжди непохисно отстоював інтереси протестантов. Абаяльны і смелы, шчыры і ўпэўнены ў сабе, ён падабаўся ўсім і з усімі трымаўся адкрыта і годна. Ён быў інтэлігентам. Мне вельмі імпануе, што ён быў адэптам рэлігійнай талерантнасці ў краіне, дзе пачынала заваёваць пазіцыі контрфармацыя. Ён настойваў на талеранцыі. Ён быў за мір з суседзямі. Ён быў стороннікам, прыхільнікам Союзу нават уніі з маскоўскай дзяржавай. Бачыў, адкуль ідзе найбольшая небяспека, і лічыў, што яе можна мірнымі сродкамі небяспеку гэту паўстрымаць. Ну, ён якраз у гэтым памыляўся, занадта розныя былі сістэмы дзяржаўныя і менталітэт у маскоўскай дзяржаве і ў вялікім княстве літоўскім. Стаўшы ў 1597 годзе маршалкам вялікім літоўскім, Мікалай Крыштаф не змяніў сваіх поглядаў. Нягледзячы на блізкія адносіны з каралём, ён адкрыта выступаў супраць авантурнай падтрымкі Ілжэ-Дмітрыя і заўжды адстойваў найперш інтарэсы вялікага княства літоўскага. Крыштаф Мікалай Дарагастайскі праявіў сябе сапраўдным ваяром. Падчас бітвы са шведамі пад Какенгаузенам у 1601 годзе ён быў паранены, але не выйшаў з бітвы да пераможнага яе завершэння. А яшчэ праз 10 гадоў вялікі маршалак літоўскі быў адным з першых, хто ўварваўся ў Смаленскі замак. Разам з усім Крыштаф Мікалай ніколі не пакідаў мары, што з'явілася ў яго калісьці даўно ў Неапалі. Наколькі дазваляў час, ён працаваў над кнігай, што стане сапраўдным літаратурным помнікам. Гіпіка, альбо кніга пра коней, выйшла ў 1603 годзе ў Кракаве з друкарні Анжэя Петрыкоўчыка. Дапаможнік складаецца з 4 частак і напісаны на польскай мове. Гіпіка, або кніга пра коней Дарагастайскага, была створаная на мяжы навукі і літаратуры, як гэта часта здаралася ў тыя часы Ренесансу. Гіпіка утрымлівае не толькі парады па развядзенні і дагляду за конямі. Мастацкасць ствараюць аўтарскія адступленні.
Уласныя пераклады вершаў антычных аўтараў і развагі над самымі рознымі рэчамі, напісаныя жывой, насычанай гумарам мовай. Літаратар цікавы. От ён выдаў гэту сваю гіпіку, якая ў 17-18 стагоддзі вытрымала 7 выданняў. Это сапраўды выданне, ну, это сведчыць пра поспех твора. Акрамя таго, ён заснаваў уласную друкарню у мураванай Ашмянцы, это на тэрыторыі Беларусі, дзе адразу пачалі выдавацца палемічныя творы. Аўтар гіпікі быў чалавекам не вельмі шчаслівым у асабістым жыцці. Ён выкраў сваю жонку Соф'ю з Радзівілаў у тым, што яна, карыстаючыся частымі ад'ездамі альбо хваробамі мужа, здраджвала яму з ахмістрам Станіславам Тымінскім. І вось сталася так, што гэтыя акалічнасці сямейнага жыцця, не самыя вясёлыя, натхнілі Дарагастайскага на яшчэ адзін твор, які называецца «Парадак», паводле якога, каб жонка мая чэлядзь, якая пры ёй будзе, сябе паводзілі да майго вяртання. Такі, а не іншы мець хачу абавязкова. Мужны ваяр і ўдалы палітык, шчыры патрыёт і таленавіты пісьменнік Крыштаф Мікалай Монвід Дарагастайскі быў адной з самых яркіх асобаў свайго часу. Особой, что верно служила своей родиме и на поле бою, и в сенаторском кресле. Прихильность до принципа веротерпимости, схильность до союзу и спокою и миру с соседями – это спроба воевать с суперниками идейными словом, а не шпагой, не мечом. Гэта якраз сведчыць пра тое, што гэта была асоба таленавітая, адукаваная, перадавая. Дарагастайскі ствараў гонар Рэчы Паспалітай тады, і гонар стварае культуры цяпер. –